Свет веселый, яркий аллея, тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Лезь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пажарная бяспека з роем. Калі пажар, адразу крычы. Глядзіце уважліва! Оп! Та-да! Ого, круто! Джоні, ты найлепшы! Ха! Не магія, а дзіцячыя гульні. Хто б гаварыў? Рыхтуйцеся да сапраўдных чараў. І тада! Пакажы яшчэ! А гэта сапраўдны магічны трук. Сябры, паглядзіце! Трус ладзіць чароўнае шоу. Ого! Стойце! Здаецца, будзе весела. Я пайду! Вось, трус, усё гатова. Дзякуй табе, Рой, цяпер бяспечна. Пажар можа пачацца нават праз маленькую памылку. Трэба быць акуратным да самага канца шоу. Ну, убачымся. Бывай, Рой. Трус? О, Пітер, што такое? Трус, можна я буду твоим помощником? Ты? Не, дзякуй. Магія не для ўсіх. Трус, погляди. Ну як тебе, не кепска, так? Не, нельга. Прошу тебе, трус. Я так мару навучиться твоему фокусу з огнем. Так, фокус з агнём круты. Я б сказаў, што гэта найкруцейшы фокус у горадзе. Не ва ўсім свеце. Добра, калі падумаць, мець памочніка – файная ідэя. Дзякуй, трус. Будзе неймаверна. Так, чакаю. Ого! Паверыць не магу. Не верыцца, што ўсе сябры прыйшлі. Зараз палячу ад шчасця. Мы столькі практыкаваліся, дамо найлепшае шоу у свеце. Угу. Яны так здзівяцца, калі ўбачаць мяне на сцэне. Шаноўнае спадарства, вітаю на чароўным шоу труса. А вось і ён, трус! Як майцеся, сябры, запрашаю ў магічны свет! Та-да! Пітер, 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 Пітер! А цяпер фокус, якога вы чакалі. Неймаверная магія агню ад труса! Удачы, трус! Трус, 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 трус! Га? А? Пожар! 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 Не, гарым! Пажар, Пожар! Трус, са сцэны хутка! Так, зараз!
Пітер, малайчына, ты здагадаўся закрычаць пра пажар, і мы паспелі выратавацца. Гэта нічога. Слухайце, вось што рабіць, калі пачаўся пажар. Калі ўбачыце агонь, крычыце пажар, каб усе ведалі пра небяспеку. Як найхутчэй пастарайцеся знайсці пажарную сігналізацыю. Калі не знойдзеце, шуміце, каб прыцягнуць увагу да небяспекі. І апошняе, калі вы ў будынку, выкідвайце з вакна рэчы і махайце адзежай, каб вас убачылі. Калі людзі вас заўважаць, яны змогуць дапамагчы. Ясно, мы зразумелі, Рой. Мы столькі практыкаваліся, дамо найлепшае шоу у свеце. Трус, я бачу, табе сумна. Гэта было тваё галоўнае чароўнае шоу. Вышэй нос, трус. По-моему, класна атрымалася. Гэта так. Пастарайся не надта засмучацца. Дзеці, адгадайце што? Бам! Яшчэ больш неймавернае магічнае шоу труса! Ужо заўтра! Завіце сяброў! Яшчэ больш неймавернае магічнае шоу? Хутчэй бы! Шчыра дзякуем Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сяргею Адзянцу, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.